Буслічак, ну адійдіся, калі ласка, не перешкоджай. Я ось тут яшчэ пыл вытру. Калі ласка, Яночка. Так, Буслічак, можешь вернуться на свое место. Дякую, Яночка. Постой! Стою. А што здарылася? Так, покажи крыльцы. Калі ласка. Ой, ну такие, не вельмі чистые. Ды чыстыя, не выдумляй, Яночка. А калі ты их мыў? Калі з вуліцы прыбег, тады і мыў. Зусім нядаўна. І гэта нядаўна? Не, гэта даўно. Сходи, помой яшчэ раз, бо я тут так прибрала. Ой, да бляску. А ты можешь брудными крыльцами плям наставить. Добра, схаджу памыю. О, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я, бачыце, парадак у пакойчыку навяла. Цэлы дзень працавала. І падлогу памыла, і пыл пратерла, і цацкі ўсе па месцах паставіла. Ось якая я малайчына. О, прывітанне, сябры. Буслік, што ты робіш? А як што, Яночка, з гледачамі вітаюся? Я што табе сказала зрабіць? Крыльца памыць. Я іх памыў, як ты сказала. Паглядзі, якія чыстенькія. Памыла, малайчына, але навошта ты сваю брудную машынку сюды прыцягнуў? І чаму яна брудная? Мы яе на вуліцу не бралі, толькі ў пакойчыку гулялі. О, трэба было хоць колы ёй працерці перад тым, як на стол ставіць. Прыбяры зараз жа. Добра, як скажаш. Ой, вось як з гэтымі хлопчыкамі парадак падтрымліваць? То у іх машынкі па стале катаюцца, то мячыкі па пакоі скачуць, то яны увогуле нейкія веткі брудныя з вуліцы прынясуць і уяўляюць, што гэта іх шпагі, а яны казачныя прынцы. Машынку ў свой пакойчык аднёс. Вось і малайчына. На месца паклаў? Здаецца так, але я не ўпэўнены. Ой, ну што з табой рабіць? Нічога даручыць нельга. Так, адыдзі, я праверу. Дзяўчынкі, а вы калі парадак наводзіце, таксама потым не дазваляеце сваім сябрам з цацкамі гуляць? Не? Тады, можа, вы ведаеце, як надоўга гэта з Янай зацягнецца? Заўтра мы ўжо зможам вярнуцца да нармальнага жыцця, ці не? Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне, Буслік. Эліначка, прывітанне. Адкажы мне, калі ласка, хуценька, ты выпадкова касмічным пылам не запацкалася? Здаецца, не, але гэта недакладна. Буслік, ну які ў цябе тут беспарадак? Пачакай яшчэ некалькі хвілін, я тут хоць збольшага прыбяру. Ой, Эліна, думаю, табе лепш схавацца. Ну во што? Просто Яну сёння нейкая муха укусіла. Муха? Якая муха? Зямная муха? Вялікая? Атрутная? А яны яшчэ тут? Эліна, спыніся, ніякай мухі тут няма. Як няма? А навошта ты мяне палохаеш? Просто так на зямлі кажуць, калі хтосьці пачынае дзіўна і нязвыкла сябе паводзіць. Кажуць, што яго муха укусіла. І як у вас усё складана? Муха не кусала, а кажуць, што укусіла. Што там здарылася з Янай? Яна вырашыла, што трэба навесці ў пакойчыках чысціню і парадак. Гэта пахвальна. Ну так, толькі яна, здаецца, так напрацавалася, што перастаралася. Гэта як? Яна не дазваляе цацкі браць і нават хадзіць па пакойчыку. Напэўна, лічыць, што калі мы ходзім, пылу здымаем і слухаць нічога не хоча. Трэба Яну ратаваць. Як? Давайте паспрабуем касмічным спосабам, калі зямныя не працуюць. Давай. Ой, добрый вечер, Эліночка. Касмічнае прывітанне, Яначка. Так, Эліна, падыміся на хвіліночку з крэсла, калі ласка. Пачалося. Навошта? А я пагляджу, ці не трэба пыл працерці там, дзе ты зараз сядзіш. Не трэба. Я глядзела перад тым, як сесці. Усё было чыстенько. Ну,
Добра. Дзяўчынкі, а давайте ў што-небудзь пагуляем. Давайте, калі вы цацкі браць не будзеце, няхай яны хоць да заўтра на месцах пастаяць. І што мы будзем гуляць без цацак? А давайте у самое незвычайное место. О, я не ведаю такой гульні. І я. О, я вас навучу. Кожны з гульцоў павінен расказаць пра самае незвычайнае месца, у якім ён быў. Можна я пачну? Калі ласка. Пачынай, Ліначка. Аднойчы Марс Нептунавіч даў мне заданне знайсці самае чыстае месца ў галактыцы. Ой, я вельмі хацела там пабываць. А вось я там пабывала. Гэта недалёка ад маёй планеты. Ой, І там сапраўды няма пылу? Няма. А яшчэ там няма сонейка, мора, пяску, дожджыка, ветрыка і акіяна. ой, жах які! А як жа тыя, хто там жыве? А там ніхто не жыве. Зусім? А як жа жыць, калі нічога няма? Затое і прыбірацца не трэба. Ну што, Яначка, не перадумала? Яшчэ хочаш апынуцца ў такім месцы? Ой, не хачу! Калі нікога няма, гэта ж сумна. А калі ўсё ёсць, весела, але трэба часта парадак наводзіць. Што ты выбіраеш? Ну, вядома, я выбіраю сяброў і уборку. Я зразумела, чаму вы мне ўсё гэта расказалі. Просто я трошачкі перастаралася ў барацьбе за чысціню. Прабачце. Прабачаем, вядома. Ой, я толькі хацела, каб Эліна ацаніла, якая я гаспадыня. Гаспадыня, ты сапраўды цудоўная. Вакол чысціня, усё ажно блішчыць. Ой. Ты заслугоўваеш самай лепшай узнагароды. Дзякую. У якасці ўзнагароды прапаную разам паглядзець мультфільм. З задавальненнем. Ой, сябры, вы ж памятаеце, што падтрымліваць чысціню і парадак – гэта важна. Толькі не трэба гэта рабіць празмерна. А зараз абавязкова бяжам мыць тварыкі, чысціць зубкі і ложачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вача